Класік айчыннай літаратуры, беларускі драматург, сцэнарыст, журналіст, перакладчык, мастак яркага, непаўторнага таленту. Жыццёвы шлях Андрэя Ягоравіча пачаўся ў 1920 годзе у вёсцы Борхаў Рагачоўскага раёна Гомельскай вобласці. Ён з'явіўся на свет у сялянскай сям'і і прайшоў вялікую школу жыцця, што было вельмі важна для станаўлення яго як творчай асобы. У 1938 годзе юнак скончыў журавіцкую сярэднюю школу і паступіў у ваеннае вучылішча, а ў 1939 годзе быў прызваны ў Чырвоную армію. У 1941 годзе трапіў на фронт, ваяваў у складзе феадасійска-керчынскага дэсанта. Быў цяжка паранены, яму пагражала ампутацыя абедзвюх ног. Пасля дэмабілізацыі працаваў у школе, потым быў прызначаны другім сакратаром гаркама ў Гродні. Скончыўшы рэспубліканскую партыйную школу, ён звярнуўся да рэдактарскай работы ў 1949 годзе. 4 гады ўзначальваў аддзел прозы часопіса «Вожык» і 12 гадоў займаў пасаду галоўнага рэдактара часопіса «Нёман». Літаратурная праца прываблівала Андрэя Макаёнка яшчэ ў годы вайны. Друкавацца ён пачаў з 1946 года. Першая кніга Макаёнка выйшла ў 1951 годзе, а ў наступным годзе ён заявіў аб сабе ў якасці драматурга. Класік айчыннай драматургіі 11 гадоў быў дэпутатам Вярхоўнага Савета БССР. Выдатны беларускі драматург з бляскам праявіў сябе як камедыёграф, але яго гумар нярэдка падсвечваўся драматычнымі нотамі, а то набываў і трагікамічны характар ці атрымліваў філасофскую заглыбленасць. Яго называлі самым вясёлым беларускім пісьменнікам. Сярод славутых мастакоў, у якіх вучыўся, як трэба пісаць, гэта Шэкспір, Гогаль, Астроўскі, Салтыкоў-Шчадрын і Крапіва. У творах Крапівы Андрэя Макаёнка вабілі вобразнасць роднай мовы, уменне бачыць праблему з усіх бакоў, ствараць маштабныя сатырычныя характары. Вялікі сцэнічны поспех выпаў камедыі «Выбачайце, калі ласка». Спектаклі па п'есе былі пастаўлены ў розных тэатрах савецкіх рэспублік і замежных краін. Камедыя прынесла яму вядомасць і папулярнасць. Гэта натхніла драматурга на новыя творы ў камедыйным жанры. Меў Андрэй Макаёнак і званне народнага пісьменніка Беларусі. Імем Андрэя Макаёнка названы вуліцы ў Гомелі і Мінску. У 1983 годзе імя драматурга было прысвоена Гродзенскай цэнтральнай гарадской бібліятэцы. Цікавы факт. Андрэй Ягоравіч стварыў сцэнарый дакументальнага фільма, які называўся «Кандрат Крапіва. Народны пісьменнік», пра гэтага майстра сатыры, якога Макаёнак лічыў галоўным настаўнікам у сваёй сатырычнай творчасці. Андрэй Ягоравіч пераклаў на беларускую мову творы вядомых драматургаў савецкага часу Аляксандра Карнейчука, Леаніда Зорына і некаторых іншых. Андрэй Ягоравіч – гэта цэлая эпоха ў беларускай драматургіі. Ён узняў узровень айчыннай камедыяграфіі да лепшых сусветных узораў. На працягу 2 дзесяткаў гадоў яго п'есы ставілі 300 тэатраў Савецкага Саюза і ўсе вядучыя тэатры краін Усходняй Еўропы. Для падрабязнага азнакамлення з біяграфіяй пісьменніка запрашаем вас у нашу бібліятэку.